Вітаю, сябры! З вами новы 20-й выпуск подкаста «Радыё Радыкс». Дзякуй, што завіталі да мяне. І сёння у нас будзе асаблівая размова. Размова пра тое, без чаго мы не можам пабудаваць ані супраціву, ані лепшага грамадства, ані нават проста здаровых чалавечых адносінаў. З 2012 па 15 год я знаходзіўся ў магілёўскай турме нумар 4. Тады там яшчэ былі жывыя крымінальныя традыцыі, а лідары злачыннага свету яшчэ не былі так жорстка падпарадкаваныя адміністрацыі. У адстойванні сваіх правоў яны часта звярталіся да такога сродку, як галадоўка. Як гэта выглядала? Калі менты пачыналі рабіць штосьці, што абурала зэкаў, ці тое даваць горшае харчаванне, ці тое здзяйснялі гвалт у дачыненні да кагось са зняволеных, уся турма выпадала на галадоўку. Адбывалася гэта пасля загаду так званага смотрящего. Пад'язджае карэта з ежай да адной камеры, там адмова, да другой, там адмова, да трэцяй, тое самае. І так ва ўсіх камерах. Вядома, зэкі ж таксама хочуць есці. Не заўсёды адміністрацыя адразу ж з першай жа адмовы выконвала патрабаванні зэкаў. Часам прыходзілася чакаць паўдня, суткі, часам і двое сутак. Уявіце сабе, што такое ў замкнёным памяшканні, дзе ў прынцыпе няма ніякай ежы, бо ніхто не атрымоўвае ні перадач, ні пасылак, сядзець без нічога. Гэта цяжкае псіхалагічнае выпрабаванне. Вядома, кожнаму хочацца паесці. Неважна, смотрящий ты ці звычайны зэк, правда? І тут наступае спакуса. Чаму я мушу адстойваць чыесьці правы, вырашаць чыесьці праблемы, калі ў мяне, у маей камеры, у прынцыпе, ўсё нармальна. Чаму я мушу пакутваць за таго, што у кагосьці там, на іншым паверсе, штосьці не сраслось з ментамі. І, канешне, у многіх узнікае спакуса насуперак усёй грамадзе ўзяць ежу. Але ў нас, укрытай, так ніхто не рабіў. Такая моцная была салідарнасць вязняў, а таксама моцны быў аўтарытэт крымінальных лідараў. А таксама давер. Кожны з нас, калі ўступаў канфлікт з адміністрацыяй, ведаў, што раптам дойдзе да галадоўкі, ён будзе падтрыманы ўсімі. Ён ведаў, што ні адна камера не адступіцца, пакуль мы не дасягнем выніку. І толькі на гэтым даверы трымаўся ўвесь эфект гэтай галадоўкі ў супрацьстаянні з адміністрацыяй. Вядома, што яны імкнуліся рабіць. Да камер падыходзілі аператыўнікі ці іншыя менты і казалі: «Ну навошта вам гэта трэба? Ну яны там рамсят, пускай рамсят. А вы возьмите, покушайте. Ну есть-то хочет. Сколько уже без еды-то? Вы же мужики здоровые, взрослые. Хочется, конечно, кушать всем. Ну так возьмите, поешьте, а они там сами себе разберутся». І разумееце, калі ты пачынаеш будь-якое супрацьстаянне і хочаш чагось дамагчыся у барацьбе з больш моцным ворагам, для цябе жыццёва важна быць упэўненым, што іншыя не адступяць на паўдарогі, падтрымаюць цябе і будуць пакутаваць разам з табой, нават калі гэта не закранае іх асабіста. Вось гэты давер, праяўлены іншымі вязнямі у дачыненні адзін да аднаго, і прымусілі мяне ў той момант упершыню задумацца аб тым, што вялікая супольнасць людзей, якія давяраюць адзін аднаму, не адступаюцца ад сваіх патрабаванняў і вераць, што бліжні ім не здрадзіць, нават калі ў моманце гэта магло б паслужыць ягоным інтарэсам. Такая супольнасць людзей фактычна непераможная. І калі пачынаеш капаць глыбей, ты пачынаеш бачыць, што адносінамі давера фактычна прасякнутае ўсё нашае грамадства. Без яго немагчымая ніякая сацыяльная актыўнасць ні ў дзяржаве, ні ў міжасабістых зносінах. Да прыкладу, калі мы абіраем палітыка, гаворка вядзецца, вядома, пра дэмакратычную, нармальную дзяржаву, мы абіраем яго, сыходзячы з таго, што мы пра яго ведаем. З таго, што ён сам пра сябе распавядае, і з таго, што ён абяцае зрабіць, калі акажацца на пазіцыі. Мы не можам ведаць, мажліва, ён гаворыць нам адное, а ў галаве ў яго зусім іншае. Мажліва, вось ён кажа: «Я пабудую дарогі, школы, дзіцячыя сады, я зраблю рэформу адукацыі, дам усім бясплатную ахову здароўя», і гэтак далей, гэтак далей. А насамрэч у яго ў галаве толькі прыйсці і працягнуць у парламент падкантрольных сабе людзей, а таксама надаць льготы свайму сябру, які з'яўляецца буйным бізнесменам, каб той сябра змог узбагачацца за кошт дзяржавы. Мажліва, у яго ў галаве такое. Аднак мы, калі абіраем яго, усё ж такі маем на ўвазе, што ён гаворыць праўду, і ён сапраўды хоча рабіць усё тое, што ён гаворыць нам. І калі гэтая звязка дзейнічае,
то ў палітыцы аказваюцца адказныя сумленныя людзі, і грамадства ў цэлым, і дабрабыт людзей расце, усё паляпшаецца. Калі ж давер парушаецца, то мы перастаем верыць будь-якім абяцанням, і ўся дэмакратычная сістэма ляціць у тартарары. Яна пазбаўляецца сэнсу, бо калі кожны з палітыкаў хлусіць, і мы не ведаем, ці будзе ён здзяйсняць сваю палітычную праграму, ці ён будзе толькі ўзбагачацца, які тады сэнс увогуле ў гэтай палітычнай сістэме пад назвай дэмакратыя. Менавіта таму уся структура крэмлёўскай дэзінфармацыі, усе інструменты прапагандысцкай вайны, якія Расія скарыстоўвае супраць Захада, якраз на тым і грунтуюцца, каб пасеяць у выбарцаў недавер да сваіх палітыкаў. Бо ў атмасферы недаверу між кіраванымі і кіраўнікамі адкрываецца вакно мажлівасцяў для маніпуляцыі грамадствам з боку знешніх сілаў. Альбо возьмем камерцыю. Тут без даверу увогуле ніяк. Калі два гандляры ці бізнесмены сустракаюцца і дамаўляюцца, я табе адгружаю тавар, ты мне пераводзіш грошы на рахунак. Як гэта робіцца? Падпісваецца дамова, потым уносіцца перадаплата, потым ідзе адпраўка грузу. Гэта такі стандарт. Але ўявіце сабе, што я падпісаў дамову, мне пералічылі перадаплату, а я пайшоў і не адгрузіў груз. Пры гэтым прыкрыўшыся альбо нейкімі фармальнымі пунктамі дамовы, альбо проста сказаўшы, ўсё, я не магу, проста знікнуўшы з радараў. Як, дарэчы, некаторыя камерсанты і робяць. Але калі б так рабілі ўсе, то ніякая камерцыя была б немажлівая. І немажлівы быў бы проста рост дабрабыту і забеспячэння штодзённых патрэбаў грамадства. Аднак мільёны такіх аперацый у кожнай краіне здзяйсняюцца штодзённа. Гэта гаворыць аб тым, што людзі збольшага ўсё ж давяраюць адзін аднаму, што абсалютная большасць людзей ўсё ж такі сумленная. І рэч не ў тым, што яны баяцца наступстваў, якія наступяць па дамове, што на іх пададуць у суд за ашуканства, альбо не ведаюць, знойдуць іх і ў лес вывезуць, як гэта было ў 90-х. Не, пераважная большасць людзей выконвае свае абавязкі менавіта таму, што яны кіруюцца меркаваннямі ўласнай рэпутацыі. Яны хочуць, каб ім давяралі, каб яны маглі весці актыўнасць у будучыні. І акрамя таго, у іх ёсць сумленне, якое будзе іх грызці, калі яны раптам падмануць свайго контрагента. Такім чынам, вось гэты давер, які існуе між суб'ектамі камерцыі, ён, калі разабрацца, гэта галоўны складнік усёй эканамічнай актыўнасці, бо без яго эканамічная актыўнасць адразу сышла б на нішто. Альбо возьмем інфармацыйную сферу. І тут, канешне, злоўжыванняў, калі мы прыглядзімся, найболей, бо валоданне інфармацыяй – гэта вялікі кавалак улады ў сённяшнім свеце. І тым не менш, у кожнага з нас ёсць нейкі пул давераных інфармрэсурсаў, тэлеграм-каналаў ці сайтаў, СМІ з вядомым брэндам, якія мы наведваем, і чытаючы іхнія навіны, мы апрыёры верым таму, што там напісана. Бо мы думаем, вось, гэтае СМІ, яно хутчэй за ўсё не будзе хлусіць. Бо калі б у нас не было такога базавага даверу да інфармацыйных крыніц, то мы не змаглі бы увогуле фарміраваць ніякай карціны света. Уявіце, што вы адчыняеце стужку навінаў і аўтаматам апрыёры думаеце, тое хлусня, гэтая хлусня, і это таксама хлусня. Камон, а што ж тады праўда? Калі мы не будзем дакладна ведаць, што ёсць праўда, што ёсць факт, то мы не зможам проста арыентавацца ў навакольным свеце. Дарэчы, і тут ужываюцца стратэгіі па дэзінфармацыі якраз для таго, каб людзей дэзарыентаваць і сцерці ў іх усе разуменні таго, што дзе праўда, а дзе хлусня, каму можна давяраць, а каму не. Менавіта па той самай прычыне усе аўтарытэтныя СМІ вельмі дбайна падыходзяць да верыфікацыі інфармацыі. Яны ніколі не будуць публікаваць інфармацыю, якая не была правераная як мінімум з 2 крыніцаў. Гэта журналісцкі стандарт. Альбо маюць сваіх уласных рэпарцёраў, якія едуць на месца і там правяраюць інфармацыю. Чаму яны гэта робяць, хаця гэта аграмадныя выдаткі? Можна ж проста пісаць нейкія плёткі ці свае здагадкі. Яны гэта робяць таму, што ім крытычна важны наш давер. Бо чым больш давяраюць ім, тым болей у іх сацыяльнага капітала, тым болей людзей будуць іх чытаць і іхняе слова будзе мець вагу.
Менавіта таму для здабычы гэтага даверу яны гатовыя так моцна укладацца. Яшчэ адзін прыклад. Возьмем грамадскі транспарт. Калі прыглядзецца, то адносінамі даверу прасякнуты ўсе нашыя паўсядзённыя зносіны. Мы заходзім у грамадскі транспарт. Мы верым, што кіроўца ў прынцыпе нармальны, кваліфікаваны. Ён нас давезе куды трэба, а не па дарозе выйдзе, нап'ецца гарэлкі і заедзе на тралейбусе ў возера. Калі мы ўступаем у блізкія адносіны са сваімі сябрамі і сяброўкамі, мы распавядаем ім пра сябе досыць асабістыя рэчы. Адкрываемся, распавядаем пра свае ўразлівасці. Аднак пры гэтым кожны ж з іх мае мажлівасць карыстацца гэтым усім для ўласнага профіту, для ўласнай карысці, распавядаць пра нас іншым тое, што мы не хацелі б, каб распавядалася. Можа мноствам розных спосабаў гэтыя нашыя ўразлівасці, якія мы перад ім раскрылі, скарыстаць. Аднак пагадзіцеся, пераважная большасць сяброў усё ж такі гэтага не робяць. Яны спраўджваюць наш давер. Да нават у самых побытавых сітуацыях мы сцягваем з інтэрнэта абнаўленні ў нашу аперацыйную сістэму. Но мы давяраем кампаніі, якая іх вытварыла, хаця яны маглі бы цалкам запуліць туды вірус, які сканіраваў бы нашу асабістую інфармацыю, ну і адпраўляў яе рэкламным карпарацыям у лепшым выпадку, а ў горшым увогуле краў бы дадзеныя нашых крэдытных картак і скрадаў бы грошы з нашых рахункаў. Такім чынам мы бачым, што давер гэта такая тканіна грамадства, без якой грамадства не можа існаваць. Калі выключыць гэты складнік з ураўнення, мы атрымаем не грамадства як супольнасць людзей, звязаных між сабою правамі, абавязальніцтвамі і нейкім агульным здаровым глуздам. А мы атрымаем проста аграмадную множнасць атамізаваных індывідаў, дзе кожны дбае толькі пра сябе і не ўступае ў будь-якія адносіны з бліжнім, таму што баіцца падману і здрады. Відавочна, што ў такім выглядзе ні адно чалавечае грамадства існаваць папросту не можа. Мне, мажліва, скажуць, людзі не робяць кепскія ўчынкі не таму, што яны добрыя і вось такія даверлівыя, а выключна таму, што баяцца пакаранняў, ну вот як тыя ж камерсанты, якія адгружаюць тавар толькі таму, што то, калі не адгрузіш, супраць цябе ўзбудзяць крымінальную справу за ашуканства. І гэта часткова праўда. Мы не можам замерыць, які адсотак у матывацыі кожнага чалавека, калі ён робіць добры, здравы ўчынак, складае сумленне, закладзенае з культурнымі нормамі, а які адсотак складае страх пакарання. Але ніякая сістэма пакаранняў не будзе эфектыўная, калі падманваць адзін аднаго будуць усе наўкол. Рэч у тым, што сістэма пакаранняў і кантролю патрабуе арганізацыі рэсурса. Выяўляецца, што утрымліваць сістэму з 100% кантролем дзеянняў усіх яе членаў гэта настолькі дорага, што сама структура губляе свой сэнс. Ніхто не правярае усіх сяброў на прадмет здраднік ён ці не здраднік, сумленны ён сябруе ці злоўжывае даверам. І тым не менш, большасць сяброўстваў у нашым жыцці не сканчаюцца нейкай эпахальнай здрадай. Статыстыка тут усё ж такі на баку даверу і здаровага глузду. Бо калі б усе людзі хацелі б адзін аднаго падманваць, ну згадзіцеся, ніводная сістэма кантролю б іх не спыніла ад гэтага. А грамадную ролю ў падтрыманні ўзроўню даверу ў нашым грамадстве адыгрывае таксама пачуццё адказнасці і эмпатыя. Да прыкладу, мы садзімся ў самалёт. Уявіце, колькі высілкаў самых розных людзей патрэбна, каб самалёт узляцеў, каб ён не разваліўся ў палёце. Трэба, каб было дазапраўленае паліва, каб ён прайшоў тэхнічны агляд, каб пілот быў дастаткова кваліфікаваны і не лыпаў па баках, а вёў гэтую машыну так, як патрэбна, каб было бяспечна для ўсіх нас. Трэба, каб авіякампанія прадала нам квіткі, а мы па гэтых квітках селі. Хаця тэарэтычна яна магла б взяць у нас грошы, а потым сказаць, ну, ідзіце пешу, мне-то грошы ёсць. То бок на кожным з гэтых этапаў мы бачым, што усе людзі, ад якіх штосьці залежыць у нашым палёце, выканалі сваё заданне, сваю частку працы, эфектыўна і сумленна. І я лічу, што многія гэта робяць, ну, асабліва ў прыкладзе з самалётам, менавіта таму, што усведамляюць вельмі цяжкія наступствы, якія могуць адбыцца, калі яны несумленна выканаюць свой абавязак. Хаця над імі
Ізноў жа, не стаіць штодзённа відэакамера ці паліцыян з дубінкай, і іх правяраюць толькі выбарачна і перыядычна, а абсалютную большасць часу яны выконваюць свае абавязкі сумленна. І гэтаксама і ва ўсім. Я все ж таки лічу, што людзі збольшага кіруюцца эмпатыяй і пачуццём адказнасці, якія фарміруюцца ізноў жа праз сацыяльныя нормы. Іншымі словамі, як людзей выхавалі, гэтак яны і будуць сябе паводзіць у жыцці. Яшчэ я заўважыў 100% заканамернасць. Чым болей у грамадстве даверу, тым прасцей жыць. Калі людзі перастаюць парыцца за тое, што іх могуць на кожным кроку падмануць, што ім могуць здрадзіць у міжасабістых адносінах, калі яны перастаюць думаць, трэба прадпрыняць усе меры, каб мяне не накалолі, трэба адгарадзіцца ад злодзеяў, каб яны мяне не абрабавалі, усе ваўкол здраднікі, усе толькі хочуць мяне падмануць і з маёй даверлівасці скарыстацца, то тады ў іх значна зніжаецца ўзровень стрэса, і ім трэба менш выдаткоўваць рэсурсаў на тое, каб бясконца абараняць сябе ад падманаў і злачынных пасягальніцтваў, сапраўдных ці ўяўных. Просты прыклад. Калі ў грамадстве ўсе плацяць падаткі добраахвотна і ніхто ад іх не ўхіляецца, то не трэба выдаткоўваць аграмадныя грошы на падатковую інспекцыю. Калі ты верыш, што твае суседзі, і ўвогуле жыхары твайго горада нармальныя людзі, а не ўсе спрэс-злачынцы, то ты не будзеш ставіць себе браніраваныя дзверы і сігналізацыю ў кватэру, а патраціш гэтыя грошы на асабістае развіццё. Не кажучы ўжо пра меншы ўзровень стрэса у кожнага канкрэтнага чалавека. І тут, канешне, як не ўзгадаць пра 2020 год. Тады адбыўся экспаненцыяльны рост узроўню даверу ў грамадстве. Беларусы аб'ядналіся ў такой ступені, у якой яшчэ не аб'ядноўваліся ніколі. Узгадайце, як людзі, якія уцякалі ад сілавікоў, маглі забегці ў любую рандомную кватэру. Там ім адкрывалі дзверы і хавалі абсалютна незнаёмых людзей. Узгадайце чаты і суполкі самаарганізацыі, дзе зноў жа абсалютна незнаёмыя людзі давяралі адзін аднаму і асабістыя дадзеныя, і свае планы, і каапераваліся, каб здзяйсняць штосьці разам, хаця па сутнасці ўсе яны для дзяржавы здзяйснялі крымінальныя злачынствы. Гэта які патрэбны ўзровень даверу, каб людзі да такой ступені адкрываліся адзін перад адным і паказвалі свае ўразлівасці. Значыцца, яны ўпэўненыя, што сярод іх не было здраднікаў. А ўявіце, як крута было б жыць у грамадстве, дзе такога ўзроўню давер быў бы сацыяльнай нормай, а не выключэннем. І тут я ўзгадываю, як аднойчы ў тэлесюжэце я пабачыў, як жыве адзін дацкі гарадок. Ведаеце, як там адбываецца дастаўка прадуктаў да жыхароў горада? У іх стаяць такія невялічкія шафы, прыблізна ў кожным квартале, куды чалавек, кур'ер, то дзень прывозіць прадукты і проста пакідае іх там, забіраючы грошы. Прадукты ляжаць там некаторы час, гэтаксама і грошы, пакуль ён іх не забярэ. І нікому, уявіце сабе, нікому не прыходзіць у галаву узяць чужыя прадукты ці чужыя грошы. І не таму, што там паўсюль стаяць камеры, і як толькі ты возьмеш чужое, цябе адразу пасадзяць у турму. Не, проста у людзей такі ўзровень даверу адзін да аднаго і ўпэўненасці, што мой сасед паставіцца да мяне гэтаксама нармальна, як і я, што ў ім нават у галаву такое не прыходзіць. У лепшых заходніх грамадствах людзі літаральна не зачыняюць дзверы, калі сыходзяць з дому, бо яны ведаюць, што да іх ніхто не залезе, не абрабуе. Яны не зачыняюць дзверы машыны, калі пакідаюць яе. Яны спакойна могуць пакінуць смартфон альбо ноутбук на століку ў кавярні і ведаць, што ніхто яго не скрадзе, ім заўсёды яго вярнуць. І ведаеце, у пэўны момант я зразумеў, што ўся гісторыя чалавецтва – гэта гісторыя росту даверу між асобамі і палітычнымі суб'ектамі. Возьмем перыяд антычнасці. Вось вам такі прыклад. Самымі цывілізаванымі грамадствамі антычнасці былі старажытная Грэцыя і старажытны Рым. Яны, як вядома, лічылі ўсіх наўкол сябе барбарамі, нездольнымі да цывілізаванага жыцця. Чаму яны так лічылі? Не столькі таму, што тыя насілі іншыя строі ці пакланяліся іншым багам. Прычына была ў іншым. У большасці з гэтых грамадстваў руліла права моцнага. Ва ўладзе быў той, хто меў самую вялікую дубінку, найбольшую групу арганізаваных узброеных людзей і мог навязаць усім іншым свае правілы жыцця і сябе як лідара. Грэкі пагарджалі такім ладам грамадства, і калі ў іх раз-пораз усталёўваліся тыраніі, імкнуліся гэтага тырана скінуць
Пасля ягонай смерці ягонае імя заўсёды надавалася праклёну і анафеме. Грэкі і рымляне лічылі навакольных барбарамі, таму што ў саміх грэкаў і рымлян была такая з'ява, як пісанае права. То бок, усе разам сабраліся, прынялі нейкі звод правілаў і нормаў, і зараз па ім жывем. Але для таго, каб гэта ўсё працавала, трэба, каб кожны з членаў грамадства быў упэўнены, што мой сусед будзе гэта ўсё выконваць. Бо правілы гэта, як вы ведаеце, заўсёды невялічкія абмежаванні аднолькава незручныя для ўсіх. І калі хтосьці пачынае імі грэбаваць, тут я унікну, тут абыду, тут паступлю так, як мне выгадней, і суседзі вакол яго гэта бачаць, то это вельмі хутка матывуе іх таксама пачынаць паціху грэбаваць. І так па ланцужку рассыпаецца ўся сістэма, і права пазбаўляецца свайго сэнсу. Грамадства вельмі хутка скатваецца ізноўку ў супольнасць людзей, дзе кожны робіць тое, што яму выгадна ў дадзены момант. І таму, каб працавала дэмакратыя, працавала прававое грамадства, трэба, каб кожны давяраў бліжняму, што мой сусед будзе гэта ўсё выконваць, а значыцца і для мяне ёсць сэнс. Бо калі, разумееце, пры абмежаваннях аднолькавых для ўсіх, хтосьці адзін з бакоў пачынае грэбаваць правіламі, а другі іх выконвае, вядома, той, хто сябе абмяжоўвае, становіцца ў больш невыгадную пазіцыю. Што ў камерцыі, што ў палітыцы. Калі ты пачынаеш гуляць не па правілах, а іншыя ўсе вакол цябе гэтыя правілы выконваюць, вядома, ты на нейкі перыяд становішся ў больш выгадную пазіцыю. І астатнія гэта таксама бачаць. Таму трэба альбо ўсім выконваць, альбо ўсім ужо скаціцца да барбарства. І менавіта развагі аб гэтым падштурхнулі мяне да таго, што дэмакратыя як такая немажлівая, пакуль між удзельнікамі грамадства не дасягнуты пэўны ўзровень даверу. Бо пакуль усе будуць падманваць і здраджваць, грамадства няма. Ёсць толькі броўнаўскі рух індывідаў, кожны з якіх грабе толькі пад сябе. Як следства, немажлівае ніякае салідарнае дзеянне ў грамадстве. Немажліва арганізаваць усіх людзей для чагось значнага, для агульных паляпшэнняў, для прагрэсу. Бо які можа быць прагрэс, калі кожны дбае толькі пра сваю карысць, не выконвае агульных правілаў і лічыць сябе цэнтрам сусвету. У адсутнасць даверу ў грамадстве стопіцца усялякі прагрэс. І гэтаксама ж яно працуе між палітычнымі суб'ектамі. Гартаеш гісторыю сярэднявечча. Адна за другой патрапляюцца гісторыі. Кароль А заключыў дамову з князем Б, пацалавалі крыж, пакляліся адзін аднаму ў вернасці на векі вечныя, пасля чаго князь Б дастаў кінжал і істыкаў караля А. Вось і ўся гісторыя. Уся палітычная гісторыя сярэднявечча – гэта гісторыя вераломства, бясконцых здрадаў, парушэння клятваў і ўсяго такога. Нічога дзіўнага, што палітычная мапа Еўропы ў той час уяўляла сабой ласкутную коўдру, тая самая феадальная раздробненасць, якую мы ўсе ведаем па падручніках гісторыі. Бо ніхто адзін аднаму не давяраў, у якія дамовы я магу уступаць з суседзямі, якім чынам я магу з імі паразумецца і весці ці тое сумесную вайну, ці тое сумесны гандаль, калі кожны толькі думае, як падмануць суседа. І гэтая феадальная раздробненасць была пераадоленая, але што праўда, не толькі і не столькі падвышэннем узроўня даверу, колькі вагнём і мечом праз кансалідацыю ў вялікія феадальныя дзяржавы. І тым не менш, калі мы паглядзім на гісторыю чалавецтва, давер між удзельнікамі грамадства і палітычнымі суб'ектамі на мапе свету павысіўся шматкроць. Сёння існуюць аграмадныя наднацыянальныя структуры, якія як ААН, ВТО, не кажучы ўжо пра еўразвяз, дзе дзесяткі краінаў аб'ядноўваюцца пад парасонаў пэўных абавязковых для ўсіх правілаў, і ведаеце, збольшага гэтыя правілы выконваюцца. Нават зараз, калі ўсе гавораць пра эрозію міжнародных адносінаў, пра права моцнага, пра тое, што некаторыя краіны пачынаюць войны ні з кім не параіўшыся, гэта ўсё роўна далёка не тое, што мы назіралі 400-500 год таму ў Еўропе, калі правілаў па факце не было ўвогуле. Зараз яны ёсць, усё ж такі збольшага выконваюцца. Без гэтага немажліва была б міжнародная палітыка ўвогуле. І тое самае ў міжасабістых адносінах. Людзі пачалі рэальна больш давяраць адзін аднаму, і не з-за страху, а з-за ўмацавання сацыяльных нормаў, якія вучаць нас дапамагаць бліжняму і ставіцца да пакутаў іншага
як да самога сябе. Каб пераканацца ў гэтым, зайдзіце хаця б у Instagram, вы пабачыце, колькі збораў адкрываюць, да прыкладу, хворыя людзі у падтрымку саміх сябе. І людзі ім данацяць, значыцца, перакананыя, што любы хворы чалавек, ён не падманвае, ён не махляр, а ён сапраўды скарыстае гэтыя грошы, якія для яго сабраныя на тое, каб лечыцца. Альбо колькі сумесных кампаній, колькі грамадскіх арганізацый. Усе яны вымагаюць ад людзей салідарнага дзеяння і ўпэўненасці, што бліжні мае на ўвазе менавіта тое, пра што кажа, а не цынічна падманвае цябе, каб скарыстацца тваім даверам і дасягнуць асабістых карыслівых мэтаў. Такім чынам, як я казаў вышэй, чым больш даверу ў грамадстве, тым лепей жывецца ў гэтым самым грамадстве, літаральна ўсім. Тым больш камфортным яно робіцца і тым хутчэй рухаецца да прагрэсу літаральна ва ўсіх сферах. Калі мы абіраем палітыка, мы давяраем яму, а ён, у сваю чаргу, не падманвае нас, то гэта робіць палітычную сістэму абсалютна рацыянальнай, працаздольнай і чоткай у артыкуляцыі інтарэсаў кожнага слоя грамадства. То бок чалавек прыходзіць да ўлады і выконвае ўсё тое, што наабяцаў, у меру сваіх мажлівасцяў, вядома. А мы, у сваю чаргу, разумеем, што абіраючы каго б то ні было, мы рэпрэзентуем уласныя інтарэсы. Нас ніхто не падмане і ніхто не скарыстаецца нашай даверлівасцю. Калі такая сістэма працуе ідэальна, то гэта практычна зводзіць на нішто верагоднасць грамадзянскіх войнаў, палітычных крызісаў, рэвалюцый, бунтаў, бо у людзей ёсць легальная і інстытуцыянальная мажлівасць артыкуляваць усе свае інтарэсы. А палітычныя кіраўнікі сваімі сумленнымі паводзінамі яшчэ і падмацоўваюць сацыяльную норму, паказваюць усім астатнім, як варта паводзіць сябе ў грамадстве, каб усім жылося добра. Параўнайце гэта з так званым прэзідэнтам Лукашенка, які публічна хлусіць, сёння гаворыць адно, заўтра іншае, які публічна прызнаецца, што ён, да прыкладу, біў сваіх дзяцей. І вось якую сацыяльную норму ён спускае зверху ўніз на ўсё грамадства. Тое самае на эканамічным узроўні. Калі кожнаму з контрагентаў у гаспадарчай дзейнасці не трэба турбавацца за тое, што умовы дамовы будуць выкананыя, калі ты ўпэўнены, што твой партнёр цябе не падмане, а зробіць роўна тое, аб чым вы дамаўляліся, гэта рэальна заахвочвае людзей займацца бізнесам і весці эканамічную гаспадарчую дзейнасць. А калі ж наадварот, робячы кожнае самамалейшае эканамічнае дзеянне, ты 100 разоў пераправяраеш, кантралюеш, звяртаешся да нейкіх кантрольных органаў, каб яны пакаралі. Калі ты ведаеш, што з вялікай доляй верагоднасці твае гаспадарчыя адносіны скончацца ў судзе, дзе ты будзеш адсуджваць свой тавар ці свае грошы ў свайго кантрагента, аб якой эканамічнай свабодзе ці аб якім квітненні дабрабыту тут можа ісці гаворка. Людзі папросту будуць баяцца ствараць штосьці новае, бо ім будзе выгадней жыць з тым, што ёсць. І нездарма краіны, якія маюць найлепшыя індэксы прававой дзяржавы, найменшы ўзровень карупцыі, яны ж самыя багатыя. Это ж не выпадкова. Это таму, што давяраючы адзін аднаму, людзі фізічна могуць стварыць нашмат болей. І гэта датычна не толькі адносінаў бізнесменаў між сабой. Тое самае датычна і адносінаў пакупніка і прадаўца. Таго, хто прадстаўляе паслугі і таму, хто іх спажывае. І чаму важны давер у той жа краме пры пакупке тавараў, вы, канешне, праведзіце самі, не буду на гэтым спыняцца. І на ўзроўні міжасабістых адносінаў. Выкананне простага правіла з новага запавета. Рабі іншым тое, што хочаш, каб табе рабілі, і не рабі таго, што не хочаш, каб табе рабілі, значна прасціла б жыццё ўсім нам. Высокі давер у грамадстве. Меней злачынства, значыцца меншы ўзровень стрэса, і грамадства мусіць меней рэсурсаў выдаткоўваць на кантрольныя і карныя органы, паліцыю, суды і турмы. Чым меней людзі здраджваюць і падманваюць адзін аднаго, тым вышэйшы ўзровень псіхалагічнага камфорта і ніжэйшы ўзровень літаральна ўсіх захворванняў. Я думаю, вы і самі ведаеце, што калі ты знаходзішся ў камфортным, спрыяльным, адкрытым сацыяльным асяроддзі, дзе ты можаш папросту быць самім сабой і не парыцца бясконца, што з табой хтосьці паступіць дрэнна, гэта дае сапраўдны цалебны эфект як для здароўя кожнага асобнага чалавека, гэтак і для грамады ўвогуле. Калі памятаеце, на пачатку я казаў, то калі у членаў супольнасці высокі ўзровень даверу адзін да аднаго, то яны здольныя да складаных сацыяльных дзеянняў і робяцца фактычна непераможныя. Бо
бо калі людзей не можна раз'яднаць, яны ўсе грамадою робяць адное і тое, што адзіны метад справіцца з імі, гэта папросту знішчыць іх усіх фізічна. Ну а ў сённяшняй дзяржавы, вядома, такой мажлівасці няма. І таму з самога моменту, як я пачаў аналізаваць карныя тактыкі і стратэгіі лукашэнкаўскага рэжыму, я звярнуў увагу на тое, як шмат яны інвестуюць у разбурэнне даверу ў грамадстве ў цэлым, а найперш у ягонай палітызаванай частцы. Яшчэ вельмі даўно, можа годзе ў 2017-м, мяне страшна ўразіў адзін выпадак. Ехаў быў адзін мужчына па трасе, недзе ў Мінскай вобласці. Бачыць жанчыну на трасе, галасуе, прося, каб яе падвезлі. Хто вандруе аўтаспынам, а я якраз сярод гэтых людзей, ведае, што ў 99 выпадках ты вандруеш бясплатна. Рэдка каму ў галаву стукне папрасіць у цябе грошы за тое, што ён цябе падвозіць. І самі аўтастопшчыкі, як правіла, не прапануюць іх. І вось ён пасадзіў да сябе гэтую жанчыну, падвёз яе да таго пункту, куды ёй было патрэбна, а яна незаўважна дастала купюру і пакінула яму на сядзенне. Яна адразу склала на яго пратакол. Аказалася, што гэта была супрацоўніца падатковай інспекцыі, якая такім чынам вышуквала, хто каго падвозіць за грошы. А гэта ж ужо правапарушэнне, што ты як бы не падзяліўся падаткамі з дзяржавай. Мяне тады гэта так абурыла. Вы уяўляеце, якім трэба быць агідным чалавекам, каб, скарыстаўшыся добрай інтэнцыяй гэтага кіроўцы, а ён жа цалкам мог праехаць міма, па вялікім рахунку, навошта яму цябе падвозіць. І вось яны скарысталіся дабрынёй, каб скласці на гэтага чалавека пратакол, паставіць сабе галачку, што вось мы выконваем свае працоўныя абавязкі. Як жа гэта было гнусна! Уявіце сабе, што чалавек, якога такім чынам адзін раз падманулі, ён жа ніколі ў жыцці больше не спыніцца і нікога не возьме. Ён падумае, да на халеры мне гэта трэба, адзін раз ужо спыніўся. І адзін, другі, трэці, пяты чалавек будзе стаяць на трасе і мокнуць пад дажджом. І яшчэ немаведама, што горшае можа з ім здарыцца. Толькі таму, што вось гэтая гнюсная жанчына вырашыла такім чынам зарабіць сабе прэмію і падзяку ад начальства. Вось адным такім учынкам яна не толькі падарвала давер да свету аднаго канкрэтнага чалавека, але і нашкодзіла ўсім тым, каму ён тэарэтычна ў будучыні мог бы дапамагчы. І гэта вельмі добра ілюструе ўсю тую стратэгію беларускага рэжыму ў дачыненні да грамадства ў цэлым. Паглядзіце усе наратывы лукаботаў, якія яны прасоўваюць у соцсетках. Все ваши политические лидеры пилят гранты, только беспокоятся о своих деньгах, о своем заробку, а так вас всех сливают, используют вас только как инструмент и гребут только под себя, набивают кошельки. І зноў жа гэты наратыў пра тое, што паўсюль нашыя шпіёны. Паўсюль у чатах прысутнічае наш агент. Значыцца, вы не можете нікому давяраць, вы не можете нічога свабодна напісаць, бо на вас заўсёды данясуць. То бок у вас ужо няма даверу да пэўнай суполкі. Як яны заахвочваюць інстытут даносніцтва, вербуючы сваіх ужо рэальных агентаў і, канешне ж, з радасцю афішуючы, калі ў іх атрымоўваецца здабыць недзе закрытую інфармацыю, што мусіць падштурхнуць нас ізноў жа да думкі, што у кожнай суполцы ёсць даносчык і давяраць нікому не можна. Усе здрадзяць. То бок калі уявіць давер як такі нябачны міцэлій, грыбніцу хіба, які звязвае індывіда, які маленькімі нітачкамі звязвае тысячы і мільёны індывідаў між сабой, і чым мацнейшыя гэтыя нітачкі, тым лепей жывецца ўсім, то ўсё, што робіць дзяржава, гэта безлітасна і рве гэтыя нітачкі, каб мы ўспрымалі адзін аднаго як ворага, касавурыліся і выключна падазрона глядзелі на адзін да аднаго. І ў такім рэчышчы, калі і рабілі штосьці, то рабілі толькі паасобку і для сваёй уласнай карысці, а не для карысці будь-якой агульнай справы. Бо няма ніякай агульнай справы. Кожны дбае толькі пра сябе, кожны толькі і думае, як папіліць гранты, здрадзіць і набіць уласную кішэню. І калі я перад гэтым казаў, што уся гісторыя чалавецтва гэта бясконцы, вельмі цяжкі, вельмі марудны, але ж ўсё ж такі верны рост даверу людзей адзін да аднаго, то ўсё, што робіць Губазік і КДБ, разбурэнне гэтага даверу, то это ўжо не проста злачынства супраць кожнага асобнага чалавеку ці кожнай асобнай супольнасці. Гэта злачынства супраць эвалюцыі, это злачынства супраць цывілізацыі. Яны фактычна спускаюць грамадства
уніз па эвалюцыйнай лесвіцы. Тыя сувязі даверу і салідарнасці, якія выбудоўваліся між людзьмі стагоддзямі, тое перакананне, што бліжніх гэта таксама нармальны, адэкватны чалавек, які жадае табе толькі добра, які не будзе табе здраджваць, які не будзе падманваць, яны разбураюць гэтае ўяўленне і прымушаюць кожнага з нас думаць, што вакол нас адны здраднікі. Так што я схільны разглядаць працу карных структур Беларусі як злачынства супраць чалавецтва. Зададзім сабе пытанне, што асабіста мы можам з гэтым зрабіць. Канешне, выснова напрашваецца сама сабой. Трэба умацоўваць давер. Умацоўваць давер насуперак хлусні, насуперак сапраўднаму здрадніцтву, якое таксама, на жаль, мае месца. Але найперш умацоўваць яго насуперак тым наратывам, якія спрабуюць укласці нам у галаву. І гэта вымагае ад кожнага асабістай мужнасці, адкрытасці і, ведаеце, нават уразлівасці. Перш за ўсё, сябры, што б я параіў рабіць кожнаму, гэта практыкаваць давер самому. Заўсёды, як бы не было цяжка, бачыць у бліжнім усё ж такі чалавека са здаровым глуздам і такім жа ўзроўнем эмпатыі і разумення, як у сябе. Канешне, трэба рабіць папраўку на тое, што мы жывем у грамадстве, дзе сілы зла могуць скарыстацца з вашага даверу. Рабіць пэўную аглядку, быць асцярожнымі. Балансаваць вось гэтую адкрытасць і ўразлівасць з рэальнымі правіламі асабістай, інфармацыйнай і грамадскай бяспекі. Асабліва гэта датычна тых з нас, хто працуе ў вось такіх уразлівых сферах, якія КДБ і Губазік імкнуцца разбурыць найперш. І тут, канешне, трэба сказаць, што ў штодзённым жыцці, калі вы прадавец у краме альбо кіроўца аўтобуса, у вас насамрэч больш мажлівасцяў практыкаваць давер і тым самым паказваць людзям лепшую сацыяльную норму, каб яны, беручы прыклад з вас, пачыналі его практыкаваць, чым у людзей, якія працуюць у палітыцы, у змагароў і рэвалюцыянераў. Вельмі важна, мне падаецца, даваць іншым людзям пэўны крэдыт даверу, то бок паказваць, што ты ім давяраеш, адкрывацца і казаць: глядзі, я даверлівы. І ведаеце, у абсалютнай большасці выпадкаў я назіраю, што людзі хочуць гэты давер апраўдаць, а пасля бяруць вашыя паводзіны як норму і нясуць іх далей у жыццё. Тым самым насуперак распаўсюду вірусу недавера і здрадніцтва, што робяць карныя службы, мы будзем распаўсюджваць свой вірус даверу, адкрытасці, падтрымкі і эмпатыі. У любым сацыяльным асяроддзі, будь тое сям'я, суполка сяброў, важна ствараць атмасферу, у якой людзі захочуць дэманстраваць давер. То бок не цкаваць, паменей асуджаць, паменей павучаць іншых, даваць бліжняму больш падтрымкі і прыняцця. Гэтага вельмі не хапае ў наш час. А яшчэ вельмі важна паўсюль і заўсёды казаць, што падман, будь тое ў міжасабістых зносінах ці ў палітыцы, гэта не норма, а злоўжыванне чужым даверам – гэта сапраўднае злачынства. Злачынства супраць чалавека і злачынства супраць чалавецтва. Спадзяюся, сябры, вам было цікава. Дзякуй вам, што праслухалі гэты падкаст да канца. Галоўнае, сябры, памятайце, праўда і дабро абавязкова перамогуць хлусню і гвалт. І мы з вамі зробім усё мажлівае, каб гэта адбылося найхутчэй. Калі ласка, пастаўце лайк гэтаму падкасту і падзяліцеся ім з сябрамі. З вамі быў Мікола Дзідок. Усім дабра і крытычнага мыслення.